Ён змагаўся супраць дзядзькі і братоў, каб стаць адзіным уладаром у княстве бацькі. Яго амбіцыі пайшлі далей за дасягненне продкаў і за тое, што завяшчаў яму Альгерд. Ягайла аддаў вялікае княства літоўскае брату Вітаўту, каб стаць адным з самых вядомых польскіх каралёў. Нумар 1. Ягайла – абранік Альгерда. У часы Гедэміна і Альгерда многія князі прынялі праваслаўе, але супрацьвагай былі каталіцкія князі. Бліжэй да смерці Альгерда групоўка, якая падтрымлівала каталіцтва, зарабіла стаўку на сыноў вялікага князя ад другога шлюба – Ягайлу і Скіргайлу. Пасля Альгерда великакняжацкая ўлада перайшла да Ягайлы. Гэта адбылося ў абыход старэйшых братоў і дзядзькі Кейстута. Напружанасць унутры краіны расла, а вышэйшае саслоўе з праваслаўным веравызнаннем знаходзілася ў невыгодным становішчы. Нумар 2. Ягайла забіў Кейстута. Напружанасць вылілась у міжусобіцу паміж Кейстутам і Ягайлам у 1381 годзе. Спачатку фартуна была на баку Кейстута, дзядзькі Ягайлы, які змясціў свайго пляменніка. Аднак у хуткім часе Кейстута схапілі, адвезлі ў Крэва і там, па некаторых дадзеных, задушылі па загадзе Ягайлы. Сын Кейстута, Вітаўт, змог пазбегнуць лёсу бацькі і выжыў. Ягайла перамог у міжусобіцы і абавязаўся ў 4гадовы тэрмін прыняць каталіцтва ў якасці падзякі за дапамогу тэўтонскаму ордэну. Аднак для вялікага князя гэта быў толькі пачатак выпрабаванняў. Ягайла шукаў далейшыя падтрымкі і знайшоў яе ў Польшчы. Нумар 3. Крэўская унія ўсё змяніла. 14 жніўня 1385 года была падпісаная Крэўская унія, якая назаўсёды змяніла гісторыю ВКЛ. Дарэчы, першапачаткова разглядаўся варыянт уніі з Масквой, але гэтага не адбылося нават пасля шэрагу дыпламатычных перамоваў. Ягайла ажаніўся з польскай каралевай Ядвігай. Новая палітыка Ягайлы, уже польскага караля, але і вялікага князя ВКЛ, выклікала незадаволенасць у ВКЛ. Першым супраць яго выступіў Андрэй Альгердавіч з Полацка, які падпісаў саюз з тэўтонцамі. Войскі Андрэя Полацкага разбілі, а яго самога паланілі. Нягледзячы на гэта, тэўтонскі ордэн стаў галоўнай падтрымкай тых, хто выступаў супраць Ягайлы. Для тэўтонскага ордэна Крэўская унія таксама змяніла шмат. Польшча і ВКЛ былі значна больш па тэрыторыі за краіны, якія падтрымлівалі тэўтонцаў. Існаванне ордэна было пад сумневам, бо апошняя паганская краіна ў Еўропе знікла. У тыя часы супраць Ягайлы падымаюць паўстанне. Калі бунт Андрэя Полацкага пагасілі, то вось ваенную кампанію Вітаўта спыніць было складана. Калі брат захапіў Вільню, Гродны і Наваградак, Ягайла зразумеў, што можа цалкам страціць кантроль над ВКЛ. У 1392 годзе Ягайла і Вітаўт замірыліся пад Лідай. Востраўскі трактат дэклараваў наступнае. Улада ў ВКЛ пажыццёва перадавалася Вітаўту, а ўлада Ягайлы на былой радзіме была намінальнай, хоць ён меў тытул вярхоўнага князя. Нумар 4. Што было з Ягайлам пасля востраўскага трактата? Пасля замірэння з Вітаўтам для саюза каралеўства Польшчы і ВКЛ адбыўся шэраг важных падзей. Былі заключаныя уніі, якія ў далейшым дапамаглі перамагчы тэўтонскі ордэн у вялікай вайне 1409-1411 гадоў. У 1429 годзе Ягайла падтрымаў план Вітаўта абвясціць ВКЛ каралеўствам, бо спадзяваўся, што пасля смерці Вітаўта великакняжацкая карона пяройдзе да яго сына. Аднак пад ціскам каралеўскай рады Ягайла адмовіўся ад падтрымкі. Пасля смерці Вітаўта ў 1430 годзе Ягайла прызнаў вялікім князем свайго брата Свідрыгайлу, але гэта выклікала незадаволенасць палякаў. Праз 2 гады ў 1432 годзе адбыўся пераварот, і вялікім князем стаў Жыгімонт Кейстутавіч, якога падтрымаў Ягайла. У тым жа годзе была адноўлена дзяржаўная унія паміж Польшчай і ВКЛ у Гродні. Ягайла памёр у 1434 годзе. Пасля яго каралём Польшчы стаў Уладзіслаў III Варненчык. Дзякуй, што былі з намі, гэта палатно. Стаўце лайкі, пішыце каментарыі і расказвайце пра нас сябрам.